дабрачыннай акцыі тыдзень весу 2020, прысвечаная 75годзю перамогі ў вялікай адчыннай вайне і году малой радзімы прынялі ўдзел тысячы беларусаў. Па традыцыі дзяржаўная ўстанова адукацыі, навучальна-педагагічны комплекс, варнянскі яслі сад сярэдняя школа з задавальненнем далучылася да до гэтай акцыі. Створаны памятныя алеі ўздоўж знакавых гістарычных аб'ектаў у вёсках кавалёўка, Аак, нідзяны, варняны. Закладзена алея памяці на прышкольнай тэрыторыі. Дэкараатыўны пасадчы матэрыял туі рабіны прадставіў ДЛгуУ астравецкі лясгас. Акрамя гэтага педагогі і вучні ўстаны на працягу тыдня прынялі ўдзел у пасадцы лесу. Акцыя пасадзі сваё дрэва дала магчымасць унесці свой клад ў спраў захавання і памнажэння лясоў астраведчыны. Акцыя даказала, што неравадушных да беларускага лесу людзей стала больш. Гэта значыць, што лес будзе радваць сваім багаццем нашых нашчадкаў. Няхай кожнае пасаджанае дрэўца будзе мірным пасланнем будучаму пакаленню беларусаў. Вучні ўстаны не застаюцца ранадушнымі да лёсу птушак. Намі выраблена 200 інішнікаў. Лес- нацыянальнае багацце. Захаваць яго, зрабіць прыгажэйшым і чысцейшым наша агульная задача. Сваю дзейнасць мы актыўна транслюем у сродках масавай інфармацыіня.